dreamy world up there. Dear friends in higher places, carry me away from here. Travel light, let the sun eclipse you, 'cause your flight is about to leave. And there's more to this brave adventure than you'd ever believe. Bird's eye view, awake the stars, 'cause they're all around you. Wide eyes will always brighten the blue. Chase your dreams and remember me, sweet bravery, 'cause after all, those wings will take you up so high. So bid the forest floor goodbye as you race the wind and take to the sky. You take to the sky. On the heels of war and wonder, there's a stormy world up there. You can't whisper above the thunder, but you can fly anywhere. Purple burst of paper birds, this picture paints 1,000 words. So take a breath of myth and mystery and don't look back. Bird's eye view, awake the stars, 'cause they're all around you. Wide eyes will always brighten the blue. Chase your dreams and remember me, sweet bravery, 'cause after all, those wings will take you up so high. So bid the forest floor goodbye as you race the wind and take to the sky. There's a realm above the trees where the lost are finally found. So touch your feathers to the breeze and leave the ground. Bird's eye view, awake the stars, 'cause they're all around you. Wide eyes will always brighten the blue. Chase your dreams and remember me, sweet bravery, 'cause after all, those wings will take you up so high. So bid the forest floor goodbye as you race the wind and take to the sky. You take to the sky. You take to the sky. Вітанки, шановні, я вельмі рада вас нарешті всіх бачити. Я сподіваюся, ви зацінили, яку заставку мені зробила спадарня Вікес. Зараз я ще покажу одну обновку. Ось сьогодні на мене підписалася Курису. І ось тепер вітаю яе вось так на канале. Гэтую анімацыю зрабіла Кот Сін. Вітанашкі багема, так, заставка просто топ. Але гэта яшчэ не ўсё. Вітанкі. Вітанкі, я вельмі радая вас нарэшце всіх бачыць. Просто неймаверна, я вельмі сумавала па стрымах, але, на жаль, захварэла, і таму прыйшлося іх трошкі адкласці. Прыйшлося адкласці яшчэ і Юнікон. Я якраз захварэла за пару дзён на Юнікона, гэта было ўвогуле вельмі крыўдна. Вітанкі, Курыса, дзякуй, што падпісалася, рада цябе бачыць. Так, мадэлька. Багема, не плач, багема, усё вельмі добра. Так, ўсё ж такі вочы трошкі не так рэагуюць, бо у мяне акуляры, яны рэагуюць трошкі на блікі. Метэйгоры, вітаначкі, радая бачыць. Вось, ладно, гэта пакуль што тэставы стрым, вось заадно я ўбачыла, што ў мяне вочы ўсё ж такі, нягледзячы на ўсе налады, працуюць яшчэ так сабе. О, багема, сур'ёзна. Ой, мне так прыемна, што гэта цябе, што мае вяртанне так цябе ўзрадавала, просто неймаверна прыемна. Я вельмі радая бачыць цябе і ўсіх астатніх на маім стрыме. Я вельмі рада, што мяне ўсе чакалі. І так,
стрим тэставы. Я яго буду праводзіць у гульні Feather, дзе мы будзем гуляць за птушачку. І калі што, калі будзе нешта недастаткова гучна ці наадварот занадта гучна, калі ласка, кажыце мне пра гэта, будзем нешта з гэтым рабіць. А пакуль што давайце пяройдзем у гульню. Ось яна. Дарэчы, гульня гэта шматкарыстальніцкая. Калі вы гуляеце ў Feather таксама, можаце увайсці праз гэты код. Гэта трэба ў наладах і Join with Code. Тут уводзіце код, які бачыце зараз на экране. Добренька. А пакуль што пачынаем. Ось. Гэта адна з стандартных птушак. Тут ёсць некалькі колераў, я пакуль знайшла толькі 3, але магчыма іх будзе больш. Дарэчы, я ўпершыню ў гэтай гульні бачу дождж. Я яшчэ ніколі не трапляла на дождж. Власна кажучы, гульня пра тое, што мы лётаем за птушачку. Вось зараз я лячу на 2 такія штукі, вось круглая, вось трохкутная. Трохкутная змяняе птушку, за якую мы лётаем, а круглая змяняе музыку. Так. Зараз, каб не ўрэзацца. І гэта голуб. Гэта голуб. Дарэчы, стандартную птушку я так і не зразумела, які ў яе від. Якой яна species, скажем так. Дарэчы, крычыць яна як чайка. Стандартная. Птушкі яшчэ могуць вось так крычаць. Дарэчы, ці ведалі вы, што голубы гэта птушкі у іх адны з самых моцных крылаў. Такія, што яны птушкі мала хто насамрэч можа ўзлятаць проста з месца, але яны могуць. Гэта, дарэчы, стандартная птушка, яна такая ж, як на на шпалерах гульні, якія там на афіцыйным сайце, на старонцы ў Steam, все такое. Дарэчы, прыемная музычка. Вось у гэтай... Ух ты, тут маланка, тут была маланка, сур'ёзна. Вось упершыню такое бачу, хаця гуляла ўжо некалькі разоў, пакуль тэсціла гэтую гульню, наладжваючы праграму, каб можна было стрыміць. І вось файна, што якраз такі моё любімае надвор'е, гэта вось навальніца, яна патрапіла на стрым. Вельмі прыемна. Буду лічыць гэта добрым знакам. Клас. Яна, канешне, файная. На першы погляд, тут ты проста лётаеш і нічога цікавага, але яшчэ я толькі сёння даведалася, што птушка можа сесці. У альбатроса яны самыя вялікія. Самыя вялікія не значыць самыя моцныя. Альбатрос на сваіх вялікіх крылах можа доўга-доўга парыць, і праз іх плошчу яму не трэба прыкладаць ніякіх намаганняў, не трэба імі махаць, а проста можа вось так расправіць крыла і парыць. Лунаць, дакладней, лунаць. Парыць гэта трошкі іншае. Парыць гэта з гэтымі, з электроннымі цыгаретамі. Вось там парыць. А яшчэ ў лазні парыць, вось. Вось я змяніла музыку чарговы раз у гэтую гульню. І, калі ласка, калі там музыка занадта гучная, ці мой голас заглушае музыку, калі ласка, кажыце, будзем вырашаць. Я пакуль што яшчэ наладжваю гэтую гульню, знаходжу аптымальныя налады і ўсё такое. Усё круто. Дзякуй, багема. Гэта вельмі прыемна, таму што я сапраўды шмат тэставых відэа засняла, каб зразумець, як увогуле аптымальна суаднесці гук голасу і гук гульні. Хаця ўсе іншыя гульні таксама прыйдзецца пераналаджваць. Канешне, тое, што я патрапіла на навальніцу, гэта ачмуральна. Так, тут яшчэ была сава. Сава была недзе ў гарах, па-моему. Тут шмат розных птушак. Дарэчы, гэтая стандартная, яна гучыць, па-моему, як чайка, але ж гэта дакладна не чайка. Крылы, галоўнае, хвост. Хвост у гэтай птушкі, канешне, будь здаровы.
такі довгі і, як би сказати, з їх упорки во всі боки торчать. О, там яшчэ есть вось гэтыя, як іх называць, маленькія млыны, якія складваюць з арыгамі. Вось можна паўз іх праляцець, тады яны пачнуць хутка круціцца і нейкія гукі выдадуць. А яшчэ гэтая птушка можа вось так развярнуцца. То бок мы нават не бачылі, як яна развярнулася, а проста в іншым напрамку летіць. О, бачу трохкутнічак, і хутчэй за ўсё ён пераўтварае ў саву. Жух. Так, гэта сава, полярная сава. Гуки тут, конечно, классные. Алерты. О, на мяне яшчэ падпісаліся НРЦ Twitch, вітаначкі. Вітаю на маім канале. Спадзяюся, спадабаецца. Так, і алерты супер. Я, калі ўбачыла гэтую анімацыю ад Кот Сін, яшчэ калі яна была, ну, такая тэставая, пробная, я зразумела, што гэта менавіта то, што мне трэба. Гэта мыша-павук, божах, на вітаначкі, я такая рада, што вы на мяне падпісаліся, дзякуй вялікі, мне вельмі прыемна. І так, якасць я павысіла, я, уласна кажучы, вось, пакуль адсутнічала, як і абяцала, то, ну, карацей, перарабіла стрымы. Ось. Так, сава. Тут былі яшчэ некалькі птушак. Дакладна, недзе быў крумкач і недзе была чайка. Дзе чайка, я не памятаю. Ладно, я не памятаю, где крумкач таксама. Ну ладно, будем шукаць. Все ж таки мы нікуды не спяшаемся, мы гуляем, тестируем. Так, бачу яшчэ нейкі трохкутнічак. Хто у нас тут? Еху! Вось чайка! Яна ж выдае такія ж гукі, як выдае стандартная птушка. Так, а сюды можна сесці? Зараз паспрабую. Ну-ка, сядзеш? Не, не села. Дарэчы, вось нечым мне гэтая гульня нагадвае Life is Strange. Вось менавіта тым, што калі мы кудысьці ўразаемся, то птушка, ну, адкатвае час назад. Ажно 4 стрымы на беларускай адначасова. Ну вось, ва ўсіх скончыліся вакацыі. Цяпер усе вяртаюцца. Так, вось так я нырнула у ваду. Слухайце, а што там светіцца? Вось гэтая штука, яна раней была зачыненая. Што за лухта? Чаму яна... Эй! Не. Так, хто дзе бачыла, не да? Эй, вы чаго? Давайте, адчыніцеся. Што? Я дзе? Халера... Гэта я апынулася над усімі аблокамі, я так разумею. Ой, і можна вось так летець. Я ж... Не, гэта ўсё яшчэ той самы востраў. А, дарэчы, вось гэта, калі праходзіш праз аблокі, гэта нагадвае Air Memories of Old. Гэта самая першая гульня, якая ў мяне запісана. Ну, не самая першая, якую я стрыміла, але самая першая, якая ў мяне на YouTube-канале. Ось. Там гэтаксама, калі пралетаеш праз аблокі, слухайце, а што ў мяне з камерай? Чаму яна такая шырокавугольная раптам стала? Ага, вось, вярнулася. Добра. Я трошки запаволіла птушку, яна вярнулася нормально. Так, куды яшчэ можна сесці? Вось на гэтыя штукі дакладна можна сесці, я правярала. Зараз сядзем. Не, яна недастаткова запаволілася, але на іх дакладна можна сесці. Вось, села. Клас. Села, посидела. Дарэчы, а ці ведаеце вы, што чайкі, калі сядзяць, яны ў палёце не могуць так рабіць, але калі сядзяць, яны могуць рагатаць, нібыта нейкія дэманы. Так, захопліваем Twitch. Сапраўды, пора ўжо даўно захопліваць беларускай мовай Twitch. Так што давайте, спадарства, прыкладаем намаганне. Так, у ваду. Жух.
Так. Так, а тут что за музыка? Это место для крумкача. А якое место для крумкача? А, там, де я не одразу змогла приземлитися, я зрозуміла. Ну так, справді подобно до крумкача, тому що воно виглядає як могилки, насамрэч. Я спочатку подумала, що могилки, але коли ось прилетіти ближей, могилки, яны былі бы, хоча справді нешта падобнае да могілок. Але мне все ж таки падаецца, што гэта хутчэй руіны. Ну, рэшткі нейкіх будынкаў. А можа і могілкі, справді. Ну ладно. Ось знайду крумкача і... Крумкач недзе вон там мусіць быць. Музычка такая веселенькая, конечно. Зусім не адпавядае надвор'ю, якое зараз у войне. Так. А вось на гэтыя штукі. Так, зараз паспрабую сесці на... І... села. Класс. Она так села, что будет складно взлететь. Ну что, попробуем? А, нормально взлетела, добренько. О, там еще, бачите, это величезные грибы. Леди Форест на меня подписалась, Леди Форест. Ачмурець! Я вітаю вас на каналі, для мяне гэта вялікі гонар. Я вельмі захапляюся вамі як мастачкай. А яна не можа сесці на грыб, як шкада. Я працую над захопам твіча. Так, мои першыя стрімы былі, по-моему, у вясну 22-го, здаецца. А вы зрабілі, каб падпісацца на мяне аккаунт Ачмурэць. Для мяне гэта вялікі гонар. Дзякуй. Я вельмі радая вас бачыць. А вось гэта, па-моему, крумкач. Нарэшце, сапраўды, я ж знайшла крумкача. Супер, можна паляцець, сесці на тыя могілкі і будзе сапраўды адпаведна антуражу. Гей, а чаму я лячу праз аблокі? Тут што, аблокі так нізка? Так, як з іх вылеці? Тут сур'ёзна так нізка аблокі? Фіга сі яны спусціліся. Ну, улічваючы, што тут дождж. Гатычная птушка, так. Ну, больш я пакуль не бачыла. Вось гэтыя стандартныя незразумела птушкі. Голуб, чайка, крумкач і сава. Больше не было. Так, ну-ка. А вон. Ну, напевно, могилки, я не ведаю. Ці руїни. Я так і не визначилася. Справді, гэта могут ці руїни. Так, спускаемся. І якраз яшчэ надвор'е такое пахмурное. Ось, крумкач сидіць. Аглядаем могилки. Правда, яго цяпер, калі зараз тут цёмна, і ён сам цёмны, і ўсё навокал цёмнае, таму яго не бачна. Ладно, паляцелі далей. Так, справді прыгажосць. Так, што? А, не, былі яшчэ птушкі. Я покажу потым птушак. Яшчэ. О, там яшчэ ёсць садавіна. Вось яна висіць. Так, тихо. Яе можна, я не ведаю, есці ці разбіваць, но крацей, яе можна выразацца і такім чынам узаемадзейнічаць. О, вось такія штукі. Я вось такія штукі упершыню бачыла у Dragon Age Inquisition. Так, мета-ігорай. Lady Forest я ведаю з Твіттера, і, по-моему, ж ви зарегістравалися яшчэ і у Blue Sky, калі не помиляюся. По-моему, я вас там бачила. І, по-моему, нават падпісалася, калі бачила.
Вось. Просто у меня уже Blue Sky, Mastodon и Twitter уже облытаюцца, я уже не памятаю, на кого там подписано, на кого не. Так, ці змагу я сюды сесці? Не, на жаль, на гэтыя штукі сесці не атрымаецца. Ну ладно. Так вось, гэтыя штукі я ўпершыню бачыла ў Dragon Age Inquisition, і калі бачыла, я подумала, о, там яшчэ нейкая птушка. Не, я не гэта подумала. Птушка, я просто бачыла, што тут яшчэ трохкутнічак, зараз пераўтворымся, паглядзім, што за птушачка. Стандартная. Стандартная, толькі карычневая. Так вось, а што я падумала, калі гуляла у Dragon Age Inquisition, што такія штукі, гэта пэўна нешта чараўнае, і нам, напэўна, патлумачыць, што якое ў іх магічнае паходжанне, ўсё такое. А выявілася, што насамрэч такія штукі сапраўды існуюць. Толькі, правда, вось забылася, у якой краіне, па-мойму, у Нарвегіі ці ў Ісландыі, вось не памятаю. Недзе у паўночнай Еўропе. І, карацей, вось такія штукі сапраўды існуюць. І ў Dragon Age Inquisition яны былі, і вось тут яны ёсць, і я бы вельмі хацела пабачыць іх ужывую. Пра Blue Sky ніколі не чуў, пра Blue Sky ні халеры сабе. Калі каротка, то Ілон Маск выкупіў Twitter, і зараз мэтанакіравана забівае яго, перанайменаваў яго у X. Вось, і стваральнікі арыгінальнага твітера, якіх ён, пэўна, звольніў, вось, яны вырашылі стварыць нейкі аналог, нармальны, а не маскаўскі, і ён завецца Blue Sky, і цяпер многія там рэгіструюцца, пакуль што ён у стадыі беты, там патрэбныя інвайт-коды, каб зарэгістравацца, і вось, так што гэта фактычна зараз аналог твітера. Ну, мне Blue Sky падабаецца, але згодна з табой, Багіма, што вось, як я і казала, я ўжо трошкі ці не трошкі пачынаю блытацца, на каго я дзе падпісаная. Хаця пішу я ва ўсіх соцсетках прыкладна аднолькава, ну, прыкладна аднолькавыя пасты, але вось на каго падпісаная, з кім узаемадзейнічаю, дзе якія спрэчкі, гэта часам блытаецца. Так, гэты трохкутнічак мы ўжо, па-моему, спрабавалі, тут жа крумкач, здаецца. Добренька, здаецца, тады ўсё паспрабавалі, вось тую штуку, на якую я зараз лячу, я яе раней не бачыла, тое, што так высока ўзлятае, і зараз пакажу вам адну класную штуку. Ну, толькі трэба яе знайсці, бо я рэгулярна купляю. Ага, там недзе. Вось, пячора. У яе ёсць некалькі ўваходаў, яны там розныя, і я б хацела яшчэ адзін паказаць, які якраз сёння на апошняй праверцы знайшла. Ось. Але, карацей, у гэтай пячоры ёсць адна класная штука. Так, ладно, гэта не класная штука, але я вам пакажу, як можна запальваць гэтыя жароўні. Просто птушка садзіцца, а потым узлятае, і жароўня запальваецца. Можна, дарэчы, запаліць тут усе. Blue Sky. Так, дарэчы, сапраўды, гульня адпавядае назве Blue Sky. Ой, так, не ўрэзацца, і... Ну, сапраўды, Blue Sky для тых, хто любіць Twitter, ён, відаць, добрая будзе альтэрнатыва. Так, yes. О, гульня запавольвае час, калі ты яшчэ не ўрэзалася, але блізка. Так, птушка. Запаліла. Ціха, давай, опа. І зможеш разворот. Классная гуля, конечно, и она вось не дозволит тебе забить эту птушку. Так. У сэнсе, яны запаленыя ці ўжо пагаслі, ты жароўні. А калі запаліць іх усе, цікава, што будзе. Так, ну тая, здаецца, апошняя гарыць, напэўна.
Зараз праверым, паглядзім. Так, гэтая гарыць. А, ну яны гараць, выдатна, проста яна не вельмі ярка. Ну так. Калі рабіць паўсюль розныя пасты, гэта, канешне, будзе вельмі шмат высілкаў патрабуе. Але, ну, я чаму раблю аднолькавыя, разлічваю на тое, што ў мяне паўсюль нават трохі, але ўсё ж такі адрозніваецца аўдыторыя, і таму я хачу, каб гэтая аўдыторыя даведвалася пра тое, што... О, вось гэтая пячора, якую я знайшла сёння. Гарачая крыніца. Цікава, ці можна нырнуць? Не, яны не ныраюць. Ну, ладно. Ось. Ну і таму, каб усе аўдыторыі, якія не падпісаны, каб пабачылі там, напрыклад, што я ладжу стрым. Ну і плюс паступова я ўсё ж такі планую сысці з Твіттера, бо мне вельмі падабаецца Твіттер-маска. Вау, якія прыгожыя раслінкі. Тут я таксама не была. Ўсё ж такі пячора тут такая разгалінаваная. Дык ёсць такія, наколькі я ведаю, можна сінхранізаваць, у выніку... Опа, новая музычка. Давай, запускайся. Вау, гэта такія грыбы. На іх можна сесці? Не, на іх нельга сесці. Ці можна? Яны гучаць? Я не ведаю, што такое. Баем, мне здаецца, проста часам трэба расслабіцца і рабіць так, як атрымліваецца. Ну, прасцей, карацей, не замарочвацца. Такі мой прынцып. Вау, тут, канешне, нешта ачмурэннае. Ух ты, новая птушка. Я гэты трохкутнічак яшчэ не бачыла. І хто у нас тут? Гэта таксама стандартная птушка, толькі вось такога прыемнага. Наколькі я ведаю, такі колер называецца бруснічны. Сапраўды класна. Веста Астон, вітанкі, радая бачыць на стрыме. У нас сёння пробны стрым і... Вау, што гэта за штука? Я яе яшчэ не бачыла. На яе можна сесці. Вось у мяне зараз, як я даведалася, што гэтыя птушкі можа... Як птушка можа кудысьці садзіцца, у мяне галоўнае пытанне... Не, яна сюды не можа сесці. Дык вось, у мяне галоўнае пытанне, ці можна сесці. Окей. Конечно, штука уражная. А тут рака. Ці можна адтуль вылеціць? Вау, гэтая гульня, конечно, глыбей, чым падаецца на першы погляд. Тут вось гэтыя пячоры, якія такія разгалінаваныя, там столькі ўсяго ёсць. Вау, як я гэты ўваход у пячоры не бачыла. Напэўна, я проста падумала, што ну вадаспад і вадаспад. Чого там ляцець. Але я ўсё ж такі яшчэ не знайшла тое, што збіралася паказаць. Гульня вандроўка, метэйгоры. А што ты маеш на ўвазе? Веста Астор. На здароўе. Як будзе зручней? Я украінскую разумею. Ну, прынамсі, у большасці выпадкаў я яе разумею. Ну, калі што ўдакладню. Так што на здароўе. І дзякуй, што завіталі. Мне вельмі прыемна, калі да мяне завітваюць украінцы. Дык вось, метэйгоры. Што ты маеш на ўвазе пад гульняй вандроўкай? Што канкрэтна? Наступны стрым я планую пастрыміць Skyrim, як і абяцала перад вакацыямі. А потым у мяне ёсць задумка на Палію. Я адкрыла для сябе проста палётаць, пабачыць краявіды. Ну, вось гэтая гульня, здаецца, такая. Плюс у мяне яшчэ ёсць у задумках шмат падобных гульня. Так, гульня сапраўды чыловая. Так, сюды мы ўжо завіталі.
Добренькая. Значыць, не па... Блін, ты гэтыя... Ні халера не бачна ў гэтых... Так, ціха. Куды? Чаму я яе так пагнала? Дык вось, недзе тут яшчэ мусіць быць яшчэ ўваход у пячору. Таму што я так і не знайшла. Старфілд? Старфілд гэта ж ад бяседкі, так? Калі не памыляюся, я яго не магу купіць, калі я правильно памятаю. Ну так, хутчэй за ўсё я проста не магу, не маю магчымасці яго пакуль купіць. Ну і плюс я хацела бы ўсё ж таки засяродзіцца больш на інді-гульнях. Ну, каб гэта, скажем так, спецыялізацыя майго каналу. Таму што AAA праекты, іх могуць праходзіць многія, а я ўсё ж таки сустракаю шмат інді-праектаў, якія сапраўды вартыя таго, каб звярнуць на іх увагу, але ну праз тое, што яны інды і не могуць дазволіць сабе вартую рэкламу, то пра іх мала хто ведае. Ну-ка, дзе тая ж пячора? Чаму не магу яе знайсці? Мне падалося, ці я чула іншую... так, дакладна, ёсць іншая птушка. Спадарства, калі гэта вы зайшлі у мой сусвет, то вітаначкі. Можаце ў чаціку напісаць, што гэта вы. Уи! Ха-ха! Вось так, можна палётаць. Маё меркаванне наконт Старфілдаў, ну, я пакуль бачыла толькі вось тое, што... Так, вось яно. Па-моему, тут быў недзе ўваход. Так, ладно, пакуль што жароў не запалім. Гэта насамрэч вельмі радуе, таму што інды-гульні яны часам проста немаверна. Так, яна сядзіць у запаленай жароўні, птушка гэцяць. Ты што, хочаш засмажыцца? Напэўна, я тады, можа, прыду на твой стрым, на Старфілд, так што паглядзім. Ну, ў любым выпадку, я пакуль што сама... О, вунь той уваход. Пакуль што сама праходзіць дакладна не буду. Вось, паглядзець і каб скласці меркаванне, гэта можна. Дарэчы, гэта ж маладыя папараці, вось тут, бачыце, такія скручаныя. Супер. Яшчэ туртавікі такія велізарныя растуць. Hollow Knight у мяне, дарэчы, набытая. І так што у будучыні я яе, магчыма, буду праходзіць. Ось, так што Hollow Knight часам цалкам магчыма, вось. Толькі кіберпанк, толькі хардкор, ну добренька. Я памятаю, што ты вельмі любіш гэтую гульню. Веста, дзякуй за падпіску, мне вельмі прыемна. Так, я праляцела пячору наскрозь і ўсё адно не залетела, куды збіралася. Упалі ў хіл, так, на кааператыў, яна такая кааператыўная, і гэта зноўку шчыловая гульня. Яна, калі гулялі ў Stardew Valley, то гэта Stardew Valley у фантазійным сусвеце. Ну, в сэнсе, зусім фантазійным. Там 10 000 гадоў таму зніклі людзі, зараз там жывуць... О, нарэшце, я знайшла гэтае месца. Так, зменім музычку. Тут сінія мухаморы. Дык вось, і пра што я? Пра палію. І цяпер мы апынуліся ў гэтым свеце, дзе ўжо шмат гадоў не існуе людзей. Там ужо эльфы, асноўныя разумныя расы, скажем так. Вось партал на іншы востраў. І як бы мы там вучымся жыць у сусвеце, у якім нашых суродзічаў не існуе ўжо 10 000 гадоў.
Ой, ну я радая, Багіма, што у цябе зараз гульня, якая цябе вельмі радуе. Ай, мяне ўжо пыталіся наконт хорараў. Не, я больш па чаловых гульнях, так што хорары... У мяне ўжо пытаўся нешта новае. Так, у мяне ўжо пыталіся наконт індзі-хорараў. Так што мой адказ не. Можа толькі які-небудзь вельмі спецыфічны, які там мяне вельмі зацікавіць, магчыма, але агулам я б не разлічвала. Я не ведаю, што гэта такое, але мы не ведаем, што гэта такое, вельмі страшна, каб мы ведалі, што гэта такое. Жудасць. Як птушка тут не засмажыцца. А, вось тут ёсць плынь паветра ўверх. Некая жудасная штука. А тут, по-моему, можна на папугая пераключыцца на гэтым острове. Ну, конечно, тут большасць... Ну, не только большасць, але вельмі шмат пустыні. Я пустыню... Я не люблю пустыню. О, вон там, по-моему, папугай. Што гэта за вадаёмы такія? Ну-ка, ну-ка. Давайте. Вожух. І мы не папугаем, а чырвоная стандартная птушка. Я зразумела, папугай ў іншым месцы. А яшчэ мяне цікавіць, што тут за... Так, зараз развернуся. І там, по-моему, былі званы. Я хочу па гэтых званах праляцець і паглядзець, ці актывуецца што-небудзь. Вау, якая эпічная музыка. Так, ну... Дык што ж гэта за званы? Бум. Бум. І што, яны нічога не актывавалі? Ну ладно, а калі яшчэ раз? Бум. Гучаць яны, конечно, вау. Бедная птушка, яна сваёй галавой гэта робіць. Трэба было дятла ўзяць. Правда, я не ведаю, ці ёсць у гэтай гульні дяцел. Не. Спецыфічны World of Horror. У яго нават назва ўжо страшэнная. Таму, напэўна, не. Дзякуй за прапанову, але, напэўна, я адмоўлюся. Вау, які каньён. Опа, музычка. І я бачу перчык чылі. Цікава, ці можна яго так жа, як садавіну на першым востраве з'есці? Жух, можна. Так, новая музычка, што за яна? Паслухаем. Некая расслабляйная. Я думаю, таких специфичных Так, тихо. Ну... Я думаю, навряд ці будет. Ну клас. І як мне цяпер адсюль выйсці? Ага. Добра, калі вось так шмат разоў, значыць, мяне пераносіць у іншае месца. Найбольшы хорар той, які падобны да жыцця. На жаль, так. На жаль, так. Так, ладно. Я толькі хацела сказаць, што мне не падабаецца гэтая музычка, давайте памяняем, а тут нешта цікавае пачалося. Ну ладно, няхай пакуль жыве. О, вежа. У гэтую вежу можна заляцець. Дарэчы, улічваючы, што тут снег на... Так, я зразумела. Paper Please? Paper Please гэта назва гульні. Усё, я зразумела. Окей, трэба будзе паглядзець. Дзякуй за параду.
Гэта такія льды тут. А сюды можна? Так, ну-ка. Вау! Проляцець скрозь льды. Крутяк. Гэта што? Гэта свідравіна? Тут намагаліся зрабіць свідравіну ў гэтых льдах і ўсё, і зніклі. Насамрэч, я люблю такія сусветы, дзе чалавецтва знікла. У тым ліку палія мяне ў гэтым падкупіла. Насамрэч. А гэта лёд ці? Не, гэта вада. Клас. Ауч! Конечно, я эпічна вылетела з вады. Ладно. О, яшчэ трохкутнічак. Зараз паспрабую змяніць птушку. Паглядзім, хто тут. О, а вось і папугай. Вось ён. Давай, птушечка. Так, окей. Цяпер паспрабуем змяніць музыку. Так, сапраўды мілата. О, тут сапраўды свідравалі гэты лёд. Ух ты, тут нешта адчынілася. Ладно, потым музыку. Я палячу сюды. Я тут яшчэ не была. Шкада, што ў пячорах няма рэха. Было бы прышпільна. Ну што, куды паляцім? Вниз, напэўна? Хаця яны абодва шляхі вядуць уніз. А, тут было нешта такое тэхнагеннае. Гэта лес? Гэта падземны лес? Ні халеры сабе? Сур'ёзна? Парці перад гэта таксама гульня? Хорар? Так, бачу трохкутнічак. І хто тут у нас будзе? Гэта хто? Нешта я не пазнаю птушку. Тут можна збіваць шишки. Клас. Всё, я зразумела. У меня просто эмоўты у стрим-менеджера не адлюстроўваюцца. Нік Elden Ring. Ну, падземныя лясы бываюць не толькі ў Elden Ringу. Шишки тут, конечно, больше за птушку. Подыщ. Так что за птушка? Я зразумела. Я, правда, не памятаю, як яна па-беларуску называецца. По-моему, гэта клёст, не? По-моему, клёст. Калі не памыляюся. Прабачце, я у птушках не дужа разбіраюся. А сюды можна сесці. Гэта нейкія дамы на дрэвах. Так, на іх можна сесці. Паўразбораныя дамы на дрэвах, дзе нават увахода няма. Шмол. Шмол гэта назва птушкі, так, правильно? Дзякуй за падказку. Шмол птушка. Так, дзякуй вялікі за падказку, таму што я сапраўды неяк не бачыла, не ведала, як ён завецца па-беларуску. Нешта музыка сціхла, хадзім шукаць новую музыку. Тут жа можна вылеціць, напэўна, калі тут святло, то можна і вылеціць, так? Ага, я зразумела, гэта просто тэкстура. Окей, і як аджа адсюль вылеціць? Ясно. Прабачце, я дуже наіўная, я дуже ў захапленні ад таго, што зноўку магу стрыміць, і то, што я ўвасобіла амаль усё, што збіралася ўвасобіць у стрымах, і таму я трошкі магу тупіць, прабачце. Але соркі гэта назва птушкі. Тьфу, блин. Я зразумела, ты выбачаешься. Боже, прабач. Ну вось, як я кажу, я туплю просто конкретно. Але буду вельмі ўдзячная, калі хтось паглядзіць, як гэтая птушка ўсё ж таки называецца. О, зараз праляцім праз вадаспад. Палёг. І трохкутнічак. А гэты трохкутнічак, гэта, па-моему, якраз ёсць
Это попугай. Ну ладно, за попугаем мы уже летали. О, дольмены! Крутяк. Ладно. О, дольмены, и з размаху их уже улетело. Тут есть мясцовый Стоунхендж. Англицизмы. Згодная. Згодная. Куды падзець гэты англицизмы? А памятаеш, Багема, часы, калі ў цябе вітанне на канале было Welcome to the Club? Правда, что? О, тут можно на приступе сесть. Белорусицизм in real life. Ой, а у многих моих знакомых украинизмы у белорусской мове есть. Вау, прыгоженько. О, там на версии нешта есть. Цікаво. А, там же гэтыя просто сняги. Чаму кажаш шмат? А у вас як правильно? О, бачу гэта трохходнічак, гэта, по-моему, якраз таки тая... Нешта я не памятаю. Гэта стандартная птушка тут будзе ці... Эх, ладно. А, у вас шмат гэта трошкі, я зразумела, як шматочак, як накшталт таго, я зразумела. А, цікава. Вось, дарэчы, сапраўды, шмат такіх... Да божах, ну чаму я не магу ў яго патрапіць? Шмат ёсць такіх словаў, якія гучаць... Ідзея? А, вось я. Шмат ёсць такіх словаў, якія гучаць аднолькава, але азначаюць так, false friends of translator. Шмат... гэта... Так, гэта, напэўна, папугай, толькі хвалісты папугай, ці накшталт таго. Диван, кілін, ага. Ну, ёсць такое. Так, вось я хацела яшчэ гэтую музычку актываваць. Ну што, пашукаем яшчэ трохкутнічкі вось тут, у заснежаным лесе. Магчыма, там будзе нейкая зімовая птушка. Тут такое ўсё тэхнагеннае. Можа, нейкая тэхнагенная катастрофа тут адбылася. О, дзякуй вялікі, мне вельмі прыемна. Я яе зрабіла амаль цалкам сама. Рогі і валасы ўзяла з бібліятэкі, але змяніла тэкстуры. Ну, як бы, на пачатку там былі іншыя тэкстуры. І вось гэтая штука, якая ў мяне на рогу, лавец сноў, яе мне намалявала Вікас. Дакладней, я яе взяла з той выявы, якую яна намалявала на застаўку. Опа, тут яшчэ музычка. Музычка ёсць, а птушак не бачу. Нормально так дуже адрэзалі. А, яшчэ маланка была. О, я не бачыла, дарэчы. А, маланка, гэта у вас свят. Всё, я зразумела. Я просто, не заўсёды заўважаю, што в чатіку адбываецца. У вас маланка гэта свята? А што за свята? Можаш расказаць? Бліскавіца, у нас, по-моему, такое таксама слово ёсць. Просто звычайна выкарыстоўваецца маланка. У меня нават кніжка ёсць, бліскавіца называецца, там пра жаночую паэзію.
Народне свято. Напередодні Старого Нового року. Ух ти, дякую, цікаво, я ось не ведала про таке свято. Дякую, що потлумачили. О, я пам'ятаю, до речі, як ти так само об'являла про свой ютубер, ну, свой канал з ютубером, і, по-моєму, ён у тебе значно змяніўся з цягам часу. Таму што, калі я ўпершыню завітвала, ён быў іншы, не такі, як зараз. Калі калаба, ну, трэба падумаць пра гэта, дамовіцца. Якая ўрачыстая зараз музыка, проста вау. О, а што там? Трэба будзе яшчэ вон туды злётаць, адкуль мы і прыляцелі на гэты востраў. О, як я люблю такую музыку. А, гэта ж яшчэ адна вежа. Можа, в яе можна заляцець? Коцін, вітанашкі! Ой, прабач, я тут урэзалася. Якраз на мяне тут падпісаліся сёння 3 чалавекі і... Так, 3, можа, яшчэ падпісаліся? Не, 3. Так, ты прыйшла, дзякуй табе за анімацыю. Баема ад яе проста ў захапленні. Я таксама. Гэта проста цудоўна. І яна цяпер вітае людзей, якія прыходзяць на мой канал, і я вельмі спадзяюся, што ім вельмі А што гэта? Што гэта за лухта? На яе можна сесці? На яе можна сесці. Што гэта такое? Чаму яно тут знаходзіцца? Што яно робіць? Так, ладно. Вау. О, насамрэч, Курыса, у тебе зараз вельмі класны ютубер. Я недавно заходзіла, просто супер. Да рэчы, ты там нешта на стріме, по-моему, збірала. Нейкі донік ці нешта накшталт таго. Забегла ў перапынак. О, мне так прыемна. Які прыгожы лотас. На яго можна сесці? На яго нельга сесці. Ну, ладно. Я вельмі радая цябе бачыць, Курысу. Ой, тьфу. Курысу я таксама вельмі радая бачыць, але я хацела сказаць Коцін, таму што я вельмі радая, што ты завітала, каб пабачыць, што як выглядае твоя анімацыя. Давай, каб сапраўды паглядзім, я зараз паўтару. Так, ну вось апошняя пісала сабе Астор, і вось як гэта выглядае. Проста я хачу, каб ты гэта ўбачыла. Таму што гэта проста цудоўна. Дзякуй табе найвялікшы за гэтую анімацыю. Ты проста ачмурэнная. О, Баабаб. Я хачу сесці на Баабаб. Так, ну-ка. Давай, птушечка. Села. Клас. Бач там праз тэкстуры, нібы сидіць у паветра. Так, ну-ка. Я цяпер хачу ўключыць музыку, якая вон там. А там партал, праз які мы прыляцелі на пачатку. Я хачу яе актываваць. Так, яно выглядае проста ачмурэнна. І вось цяпер ты разумееш, чаму я была ў такім захапленні, калі ўбачыла твою анімацыю. Таму што я ўжо зразумела, як яно будзе выглядаць. Увесь бел твіч. У мяне, да рэчы, ёсць спасылкі, праўда, некаторыя... Так, трэба будзе абнавіць спасылкі, якія ў мяне на старонцы у твічы. Дык вось, на жаль, многія з іх ужо перасталі стрыміць, але як бы там ёсць... Ну, Баема вось, Курысу, якія зараз... мяне глядзяць і азначаліся ў чаціку. Так што вось, расцём. Так, от мадэлька не зусім... так, разумею, шкада. У мяне, да рэчы, таксама. Я планавала ў тым ліку пастрыміць... У мяне ў планах на пачатку была...
ну яшчэ з самага пачатку, калі я пачынала стрыміць, была Mass Effect Andromeda. Многія не любяць гэтую гульню, але я лічу, што гэта толькі праз тое, што ад яе чакалі таго ж, што было ў арыгінальнай трылогіі. Таму я хацела як бы яе пастрыміць, паказаць, што ну гульня як бы нармальная гульня, проста не зусім такая, як арыгінальная трылогія. Але вось яе мне не пацягнуў. Камп'ютар таксама слабы. Ну і тым ліку, дарэчы, гэта адна з прычын, не асноўная, але як бы такая, якая спрыяе майму вось гэтаму рашэнню. Яна ну вось тое, што мне комп не ўсё цягне. Спасылку на аніматара ты у мяне пытаешься? У сэнсе... Так, я не зусім зразумела пытанне. На аніматара, які рабіў ютубера, так? Калі што, ютуберку я рабіла сама. Я просто адзінае, што я спампавала вось прычоску і рогі, але тэкстуры зменены. Як бы я спампавала толькі мадэльку. Так, опа. Вось, усё астатняе я зрабіла сама. Анімацыя зробленая у праграме Animaze. Так, я забыла назву. Viroid Studio называецца праграма, у якой я зрабіла мадэльку. Вось. Неяк так. Я зразумела. Я зразумела, пытаюцца анімацыю. Я, дарэчы, абавязкова пастаўлю спасылкі на ўсіх... Так, я рабіла мадэльку ну вось, амаль цалкам сама. Дык вось, у чым справа? Yes! Я вылецела, не ўрэзаўшыся, клас. Я абавязкова пакіну спасылкі, толькі ў мяне я хацела гэта зрабіць нават сёння, але чамусьці Twitch сказаў нейкіх табе зменаў у тваім профілі, ідзі лесам. Ну, пакуль што так, але як толькі я змагу гэта зрабіць, я адразу зраблю. Спасылкі на што канкрэтна? Спасылкі на гэтых, на стрімераў. Так, у мяне ёсць, але не ўсе. Не ўсе, на жаль, я не ўсе зрабіла. Так, чаму ты зноўку захрасла? Ці я не вылецеў? Ін і кот сін. Ну-ка. Ну давай, в сэнсе. І я думаю, распрацоўшчыкам было бы карысна паглядзець мой стрым на конт таго, дзе птушка завісае, дзе яна... Так, ну, я хацела з'есці перчык. Ясна. Окей, я з'ела перчык і разбілася аб скалу. Выдатна. У чаце, па-мойму, не баняцца. Я сама кідала на нешта спасылкі, і ўсё было добра. Так, музычка. Не, па-мойму, не баняцца. Паспрабуй, калі... Ну, па-мойму, не мусіць забаняцца. Так, зноўку гэта ўрачыстая музыка. Зноўку званы, толькі ўжо ўначы. І калі іх усе праляцець, ці будзе нешта, ці як? Так, ладно, гэтая музычка мне вельмі спадобала. Ага, я спасылкі бачу. Я спадзяюся... Ага, ось. Не забанена. Выдатна. Выдатна, значыць, усё добра. Так, а вось тут гэты трохкутнічак я ўжо спрабавала ці не? Зараз спрабую. Гэта вось зялёная стандартная птушка. Па-мойму, я з яе пачынала гульню. Імунітэт на крутых людзей.
А вось цяпер, калі вось такая, ну, вось сапраўды нагадвае AR Memories of Old, апошнюю лакацыю, дзе ўсё такое заснежанае і вось занядбанае, скажем так. Так, можна сюды прысесці. Можна. Хвост схаваўся ў тэкстурах. Так, ну добренько. Я, по-моему, тут уже ўсё глядзела. Пячоры прайшла. Так, ну-ка паглядзім. Паглядзім, што яшчэ ёсць у пячорах. Не, ну, на гэтым востраве пячоры не такія разгалінаваныя, як на першым. Ну, напэўна. Ага, так, тут уже былі. А дзе ўваход у тыя пячоры? Нешта я бачу. У меня же трохи топографічны кретинізм. Я не запамінаю, дзе я была, а дзе не. Так, бачу крышталі нейкія. Дзе крышталі, там, напэўна, будуць пячоры. Не, я памылілася. Ніякіх пячор. Жаль. О, а тут жа гэты вадаспад. А за вадаспадам, па-моему, была пячора. Ну-ка. А, гэта, напэўна, тая самая пячора, дзе быў такі глыбокі падземны лес. Ну, ладненько, паглядзім, што тут ёсць. Так, тут униз мы ўжо лёталі. Ладно, развернуўся. Я карта. А чаму ты карта? Ага, ну там, напевно, не була. Ну, з того з якого мульта? Ага, ось залетіла за один водоспад, вилетіла праз інший. А звони усе ще гойдаються, коли я у їх улетіла. А тут є ще нейкий уваход. Добре, полетім зараз туди. А, Даша, я зрозуміла. Вау, уначы тут так прыгоженька. Тут. Так, я могу на гэтую штуку присесть. Так, присела. Вау, тут усё светится просто. Ачмуренная прыгажосць. Класс. У дзень так не было, круто. А, Дора. Дора ж я на по-моему оригинале Дора. То бок у вас больш правильно. Ну, без адаптації Мі, а як ёсць Дора. Клас. Аж морить як пригоженька. Ну. Малайчина птушка, конечно. Давай-ка разворот. Просто очмуренная прихожость. Так, ну что? Поглядим, что тут еще. А, ну это просто, по-моему, нават некие не пячоры. Ну что, вернемся на першапачатковы остров. Даже что это за штуки такие? На кшталт сталактитов, сталагмитов, только нібыта адрезаны. Опа. Бачу. Нешта цікавае. Вау. Крутяк. Тут на кожном острове такое есть, я так разумею. О, колькі накидали спасылак. Так что карыстайцеся. Я спадзяюся, гэтыя спасылкі бачныя у чатіку. Таму што мне яны праз стрим-менеджер яны бачныя. Так што спадзяюся, вам таксама бачныя. Так што вось падпісвайцеся. Гэта беларускамоўныя стрімеры беларускія.
Ось, яны класныя. Яны сапраўды класныя, усе класныя. Ва ўсіх свае тэматыкі, не ўсе, дарэчы, стрымяць толькі гульні. Так што я ўпэўнена, што для кожнай асобы знойдзецца нешта сваё цікавае. Так, спадарства, дзе мы яшчэ не былі? Зноўку гэтая шырокаўвугольная камера. Так, напэўна, на гэтым востраве ўжо паўсюль палёталі. Тады, можа, вернемся на першапачатковае. Там, па-моему, яшчэ не ўсё глядзелі. А можа, і ўсё? Ну так, на ютубе там яшчэ ёсць. Малатка ж на твічы няма, малаток толькі на ютубе стрыміць. Вось малатка раю яшчэ. Беларускі малаток можете пашукаць на ютубе. Ага, вярнуліся ў гэтую самую пячору. Музычка. Так, і куди цяпер ляцець? Вау, просто чароўна. Ага, так, гэта, по-моему, зелёная пячора з гэтымі, хацел сказаць, з бурбалкамі, з вадаспадамі і усім такім. Так, а я хочу знайсці ту пячору, дзе была птушка колеру брусніц. Не-не-не, ціха. Такі лепусы да багема, ну вось, цяпер даведайся пра іншых беларускіх стрімераў. Насамрэч мне... А яшчэ ёсць на ютубе стрымлер. Вось. Вось стрымлер таксама класны. Ён, па-моему, быў першы. Таму што, калі я пачынала стрыміць, я ведала толькі стрымлера. Рудзі яшчэ тады толькі запісваў відэа, не стрыміў. І ўсе астатнія, наколькі я памятаю, з'явіліся пазней. Малаток, можа, яшчэ прыкладна ў тыя часы быў, але гэта не дакладна. Ну, я малатка не ведала. Што ж гэта за пячора такая бясконца? А, вось яно. Так, там мы ўжо былі. Клас. Заблукаць у пячоры. Просто супер перспектыва. Ага, по-моему, вось яно. Не, я просто вылетела на свежее паветра. Ну ладно. Блин, а все ж таки цікаво. Як же я так не могу знайсці ту пячору з ружовой птушкой. Ну, ружовой. Яна не зусім ружовая, такая хутчэй. Ну, карацей, колеру брусніц. Яно завецца як брусніц. Гэта пячора з вось гэтымі... Так, мы пролетели праз гэтую пячору з вадаспадамі і залетели... Вось, по-моему, сюды. Так, вось яно. Знайшла. А, вось чаму я пра яго не чула. Блин, шкада. А не ведаеш, чаму ён не стрыміць? Таму што я неяк... Я чамусьці думала, што ў мяне проста не стаять на яго апавяшчэнне. Але у мяне, по-моему, стаялі на яго апавяшчэнні. Ну, ладно. Ну, сапраўды шкада. Ой.
О, Мета-Ігор сабраў яшчэ з ютуберскіх стрімераў. Супер. Які сёння ў нас карысны стрым. Просто шыкоўны. Трэба будзе паддаваць у тым ліку спасылкі на Twitch. Вось, зменіла колер птушкі. Цудоўна. Трэба будзе паддаваць спасылкі і на мастажак, якія зрабілі з майго стрыма цяпер сапраўдную прыгажосць, і на іншых стрымераў. Больш актуальна. Так, гэта вада, а ў ваду можна нырнуць, правда ж? Можна? Крутяк. Клас. Ну што, вылятаем туды? Уй, свабода! Так, ну што, здаецца, тут ужо ўсё паглядзелі? Так, ну птушкі, па-моему, ўсе. Фракоўскі забыўся. Ну ладно, галоўнае, што ёсць. Ну, я спадзяюся, з ім усё будзе добра, хутчэй бы ён адпачываў, вяртаўся. Ну, добра. Галоўнае, што ён разумее, што у яго нешта не так і дазваляе сабе адпачыць. Гэта галоўнае, што клапоціцца пра сваё здароўе. Насамрэч, гэта вельмі карысна спыніцца. Нават любімая праца можа прывесці да выгарання, і лепей ўсё ж такі яе прыпыніць да таго, як яна стане нелюбімай праз гэта. Таму, шаноўныя гледачы, глядачкі, не забывайцеся на сваё ментальнае здароўе. Гэта вельмі важна. Колер птушкі шкоўны. І пра ментальнае, і пра фізічнае здароўе, таму старайцеся клапаціцца пра сябе, адчуваць свае патрэбы і выконваць іх. Так, ну, напэўна, ўжо ўсё агледзелі. Тады, напэўна, на такой пазітыўнай станоўчай ноце і прыпынім на сёння стрым. Усё ж такі ён быў пробны, і я вельмі радая, што ў мяне ўсё працуе, бо я вельмі доўга чакала, каб ужо зрабіць стрымы такімі, як мне хочацца. Таму, напэўна, на сёння ўжо будзе ўсё. Вялікі дзякуй усім, што завіталі. Мне было вельмі прыемна пабачыць, што столькі людзей былі радыя мяне бачыць, і я таксама была вельмі радая вас бачыць. Дзякуй усім вялікі. Сайт са спасылкамі на ўсіх стрымераў. А як наконт праекта Мова Хау? Ён жа таксама збіраў усіх. Так што, неяк так. Вельмі лямпава было. Мне вельмі прыемна, бо я намагаюся рабіць стрымы менавіта лямпавымі. Таму на сёння тады будзе ўсё. Усім дзякуй і да новых сустрэч!